Вы сустракаліся асабіста, я ведаю, са спікеркай парламенту Яэль Браун-Півэ. Пра што у вас ішла размова? Я ведаю, што спікерка пастанавіла стаць хроснай аднаго з палітычных вязняў. Да ініцыятывы далучыліся яшчэ 15 французскіх дэпутатаў. Она згадзілася ўзяць пад апеку Лілію Качан, і для мяне вельмі важна, што жанчыны праяўляюць салідарнасць да жанчын, бо больш за сотні чалавек нашых жанчын знаходзяцца ў турмах, і гэта добры прыклад, калі спікер парламенту робіць гэты крокі. Гэта такі вельмі ясны пасыл, месседж для астатніх парламентароў, што гэта таксама трэба рабіць. І мы вось на такіх сустрэчах расказваем, што тут не толькі справа каб праявіць салідарнасць, а гэта можа нават ратуе жыцці ў турме, калі людзі на мяжы ўжо там, не ведаю, самагубства, бо вельмі ў цяжкіх абставінах, але калі яны даведваюцца, што пра іх думаюць парламентары там у нейкіх іншых краінах, то гэта дае ім моцы, што пра іх не забыліся, пра іх памятаюць, і хоць хтосьці будзе пра іх казаць на міжнароднай арэне.